прысвячэнне сябе Езусу Хрысту праз рукі Марыі. У імя Отца і Сына і Духа Святого. Амен. Трэці дзень падрыхтоўкі да прысвячэння сябе Езусу Хрысту уцелаўлёнай мудрасці праз Марыю паводле святого Людвіка Марыі Грыньона де Монфора. Прыйдзі, Стварыцель Дух Святы, наведай вернікаў сваіх, напоўні ласкай з вышыні сэрцы, што створаны табой. Названы суцяшыцелем, ты найвышэйшы Богадар, жыцця крыніца і любоў, і ўзмацнення нашых душ. Ты спасылаеш 7 дароў, бо маеш сілу ад Айца. Праз Сына абяцаны нам, ты мноствам моваў прамаўляў. Сваёю ласкай асвяці сэрцы і розум нашыя, целы нам аздараві, і нашы цноты ўзмацняй. Ты злога духа адгані і супакоем адары, заўсёды за сабой вядзі і прабачэнне грэшным дай. Дай праз цябе Айца пазнаць і шлях да Сына пакажы. Ты дух любові іх дваіх, верам табе ва ўсе часы. Богу Айцу хвала заўжды і Сыну воскресла. Суцяшыцелю табе хвала на вечныя вякі. Амен. З Євангелія паводле Марка, 10 раздзел, ад 24 па 30 вершы. Вучні дзівіліся з ягоных слоў, але Езус зноў сказаў яму адказ: «Дзеці, як цяжка тым, хто спадзяецца на багацце, увайсці ў валадарства Божае. Лягчэй вярблюду прайсці праз ігольнае вушка, чым багатаму чалавеку увайсці ў валадарства Божае». А яны яшчэ больш здзіўляліся і казалі адзін аднаму: «Хто ж можа збавіцца?» Езус, зірнуўшы на іх, сказаў: «У людзей гэта немагчыма, але не ў Бога, бо ў Бога ўсё магчыма». І пачаў Пётр казаць яму: «Вось мы пакінулі ўсё і пайшлі за табою». Езус адказаў: «Сапраўды кажу вам, няма нікога, хто б пакінуў дом свой, ці братоў, ці сясцёр, ці маці, ці бацьку, ці дзяцей, ці поля дзеля мяне і дзеля Евангелля, і не атрымаў бы ў 100 разоў больш цяпер, у гэты час, дамоў, братоў, сясцёр, маці, дзяцей і палёў сярод пераследу, а ў будучым веку жыццё вечнае». Чытанне з кнігі святого Людвіка де Монфора «Любоў з прадвечнай мудрасці». Мудрасць, кажа Святы Дух, нельга знайсці сярод тых, што жывуць у роскашы, якія знаходзяцца ў палоне сваіх пажадлівасцяў і дрэнных звычак. Таму што тыя, што жывуць паводле плоці, не могуць падабацца Богу, і мудрасць цела варожая Богу. Мой дух не будзе заўсёды жыць у чалавеку, таму што ён з'яўляецца целам. Тыя, што належаць Езусу Хрысту, уцелаўлёнай мудрасці, укрыжавалі свае целы разам з заганамі і пажадлівасцю. Яны носяць цяпер умерцвенне Езуса ў сваіх целах. Увесь час сябе ўтаймоўваюць, нясуць свой крыж кожнага дня. І нарэшце, яны памерлі і нават былі пахаваныя ў Езусе Хрысце. Это словы Святога Духа, якія вельмі ясна паказваюць, што, каб мець мудрасць Езуса Хрыста, трэба практыкаваць утаймаванне цела, вырачэнне свету і самога сябе. Велічае душа мая Пана, і ўзрадаваўся дух мой Богу маім збаўцу, бо глянуў Бог на пакору сваёй слугі, і цяпер благаслаўляць мяне будуць усе пакаленні, бо вялікае ўчыніў мне ўсемагутнае, а імя Яго святое. І міласэрнасць Яго з пакалення ў пакаленне над тымі, хто Яго баіцца. Паказаў моц сваёй правіцы, рассеяў тых, хто пыхлівы сэрцам,
скінуў магутных з трона і ўзвысіў пакорных, дабром галодных насыціў, а багатых ні з чым адправіў. Прыняў свайго слугу Ізраіля, памятаючы пра сваю міласэрнасць, як абяцаў бацькам нашым, Абрагаму і яго патомству навекі. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому, як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і навекі вечная. Амен. Запрашаю цяпер памаліцца святы ружанец. Давольную частку можна зрабіць гэта адразу пасля заканчэння разважанняў альбо ў давольным часе на працягу дня. Прысвячэнне сябе Езусу Хрысту праз рукі Марыі.